Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць трансляцыю з нашай студыі ў жывым эфіры праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарадыё і сайта bel.biz пра дзёрзкіх беларускіх прадпрымальнікаў і пра смелых інвестараў, якія рызыкуюць грашыма, якія інвестуюць у гэтых стартапераў. Юлія Нехай, рэдактарка Белбіз, як заўжды ў нашай студыі падчас стартапніцы. Прывітанне, Юлія. Привет. І сёння у нас гость з такой, я не ведаю, як это сказать, стартап, эліта, я не ведаю, да, таму што ёсць такое чароўнае слово «экзит», яно азначае, што распрацоўшчыкі стартапа прыйшлі да поспеху, і такіх людзей рэальна нешмат. Михаил Румянцев. Прывітанне, Михаил. Всем прывітанне. Проект Михаила Friendly Data 5 месяцаў таму набыла кампанія ServiceNow. Михаил, найперш распавядзіце, на чым спецыялізуецца Friendly Data, што гэта за праграма, што гэта за стартап? Friendly Data – гэта кампанія, якая дапамагала буйным прадпрыемствам, так названым enterprise-кампаніям, рабіць даныя больш дасяжнымі для нетэхнічных карыстальнікаў. То бок, з дапамогай Friendly Data кожны карыстальнік, калі ён не ведае, як камунікаваць з базамі даных, ён мог атрымаць патрэбную інфармацыю, патрэбную аналітыку, проста задаўшы пытанне звычайнай мовай, як бы ён размаўляе са сваім калегай. Напрыклад, якая сярэдняя выручка за мінулы месяц па такім-то рэгіёне. І наша сістэма, яна ператварала такія запыты ў запыты да баз даных і такім чынам спрашчала працу са складанымі данымі. То бок гэта такі галасавы памочнік, я не ведаю, Сіры, падлічы мне выручку па такім-то рэгіёне. Добра, зараз, раз, два, три, чатыры, пяць, чык. Ну, па-першае, мы больш працавалі з тэкставымі запытамі, але аналогія добрая. Можна сказаць, што гэта як Google для баз дадзеных. А вось можаш патлумачыць, як ServiceNow імплементаваў вашу тэхналогію і вось над чым вы працуеце зараз? Шмат дэталяў не магу распавесці, але сэнс у тым, што зараз мы інтэгруем тэхналогію Friendly Data ў экасістэму прадуктаў ServiceNow, і ўжо даволі хутка тысячы кліентаў ServiceNow па ўсяму свету змогуць працаваць з дадзенымі, якія датычацца да IT-сервісаў праз сістэму ServiceNow. Як вы пераадольваеце моўны бар'ер, так бы мовіць? Наколькі моваў і разлічаны Friendly Data і ну вось як гэта адбываецца, да, пераклад праграмы на іншую мову? Гэта чыстая магія. Ну, калі па-сур'ёзнаму, то зараз мы фокусируемся на англійскай мове, і робім мы гэта з дапамогай нашай унікальнай тэхналогіі, якая запатэнтавана, якая складаецца з даволі інавацыйных метадаў штучнага інтэлекта і дапаўняецца больш традыцыйнымі метадамі так званага natural language processing, то бок апрацоўкі натуральнай мовы. Михаил, мне здаецца, што ў прынцыпе ідэя, якую вы рэалізавалі, яна ляжыць на паверхні. Ну, то бок зрабіць стасункі паміж вялікімі масівамі даных і людзьмі, якія нечага ад гэтых масіваў хочуць, нармальнымі для гэтых людзей, да? Чаму, як вы лічыце, толькі ў 2016 годзе да гэтай ідэі прыйшлі вы? Я так разумею, што стартапу, у прынцыпе, вось 2,5 гады недзе, да? Чаму раней не было поспехаў у гэтым полі? Перш за ўсё, сапраўды, такія спробы былі і раней, але я лічу, што для кожнага стартапа вельмі важна рабіць нешта у вырашальны момант, калі гэта сапраўды актуальна для рынка. Я лічу, што зараз менавіта такі момант, таму што буйныя карпорацыі, яны робяцца, прадукты буйных карпорацый, так званы enterprise soft, ён робіцца больш даступным для шырокага кола карыстальнікаў, і адбываецца, так бы мовіць, кансюмерызацыя такіх складаных праектаў, і я лічу, што менавіта таму мы рабілі гэта ў патрэбны час і ў патрэбным месцы. Ну, акрамя таго, мне здаецца, што апошнім часам усе носяцца з бig-дата.
Да, то бок вельмі вялікі, прыкладна відаць, тады ў сярэдзіне 2010-х і з'явіўся гэта вельмі вялікі бум, такі биг-дата. Так, нездарма зараз кажуць, што the data is new oil, то бок дадзеныя гэта новая нафта. А ведаеце, пачытаў я, я шчыра скажу, што я спрабаваў знайсці звесткі па суме сделкі паміж Friendly Data і ServiceNow. Адзінае, што я знайшоў, гэта тое, што гэтая сума не разгалошваецца. Я так думаю, што на гэта ёсць рэальныя прычыны, таму пытацца не буду. Але нідзе вось у такіх крыніцах я не знайшоў згадкі пра Friendly Data як пра беларускую кампанію, як пра беларускі стартап. Толькі ў беларускіх медыях пішуць пра менавіта гэты праект як прыкладанне родам з Беларусі. Вось так вось яго рэкамендуюць. Якая ў вас геаграфія? Які вы прайшлі шлях? Дзе пачыналі, дзе вы зараз? Ну, вы ведаеце, і пра нас як беларускі стартап пачалі пісаць толькі калі пачалі з'яўляцца нейкія першыя поспехі. Лагічна. А шлях у нас сапраўды такі, што пачалі мы гэта ўсё у Злучаных Штатах, і ўжо потым мы адкрылі невялічкі офіс распрацоўкі тут. Але асноўная каманда складалася з беларусаў, альбо з тых людзей, якія нарадзіліся ў Беларусі, потым пераехалі ў ЗША. Але дзеля справядлівасці скажу, што ўсё ж такі кампанія была амерыканская, інтэлектуальная уласнасць амерыканская, ды і інвестыцыі, яны таксама ў асноўным былі замежныя. То бок тут можна рэальна казаць пра карані, пра тое, што праект распрацоўвалі беларусы, і гэта ўжо насамрэч моцна, да? Але пра тое, што менавіта беларуская кампанія, так казаць будзе некарэктна. Так, гэта будзе некарэктна, але самі мы беларусы, мы ганарымся сваім паходжаннем, і мы таксама стараліся, і зараз я стараюся нешта даць беларускай экасістэме стартапаў, дапамагчы, чым магу, сваёй экспертызай, грошамі і гэтак далей. Пра гэта мы абавязкова пагаворым, але вось і, дарэчы, Міша, гэта другі стартапер, які размаўляе на беларускай мове. Прынамсі ў нашай праграме. Да, другі. Але, ўжо не так гэта здзіўляе, як калі прыйшоў першы. Але тым не менш гэта варта адзначыць. Міхаіл, як вы за мяжой, знаходзячыся ў ЗША, змаглі сабраць каманду беларусаў? Гэта быў нейкі чэлендж, вы адмыслова іх шукалі, ці вы проста, не ведаю, апынуліся побач у патрэбны час, у патрэбным месцы? Добрае пытанне. Справа ў том, што ў мяне ў Беларусі таксама такі багаты нетворк у IT-тусоўцы, так бы мовіць. І гэта было нескладана, асабліва калі кампанія на слуху, наш бренд на слуху, тады значна прасцей знайсці добрых людзей у каманду. То бок яны ішлі самі, менавіта беларускія, таму што ведалі, што вы з Беларусі. Так, я думаю, што так. А шмат, заўважна, там за акіянам, у даліне беларусаў. Ці ўсё ж такі нам такі плавільны кацёл, дзе, я не ведаю, можа, Чайнатаун які-небудзь ёсць, а вось беларускай вёскі ўсё ж такі няма. Мне здаецца, беларускай вёскай зараз робіцца такое мястэчка Пацыфіка, недалёка ад Сан-Францыска. Там сапраўды неяк так атрымалася, што шмат беларусаў, там нейкія тусоўкі нават адбываюцца па выходных з удзелам беларускіх стартапераў. Вельмі цікава. Але, ўсё ж такі ЗША і Крэмневая даліна ў прыватнасці гэта такія месцы, дзе ніхто не глядзіць табе ў пашпарт, і большасць людзей там сапраўды выхадцы з іншых краінаў ці з іншых рэгіёнаў ЗША. Калі вось пачалі пісаць пра здзелку паміж ServiceNow і Friendly Data, вы казалі, што лёс беларускага офіса пакуль што, пад пытаннем, скажем так. Як за 5 месяцаў вырашылася гэтая сітуацыя, ці працуе ён дагэтуль? Што змянілася? Зараз асноўная каманда знаходзіцца ў ЗША і працуе там над інтэграцыяй Friendly Data. А які у вас тэрмін earn-out, як называюць? То есть колькі вы павінны працаваць у ServiceNow і ў іх экасістэме, і калі вы зможаце ствараць нейкія собственныя праекты? Шмат дэталяў не магу распавесці пра гэта, але я бы не казаў, што нібыта мы там звязаны нейкімі ланцугамі. Бо гэта не рабства. Гэта хутчэй за ўсё, хутчэй можна сказаць, што гэта наша ўзаемнае памкненне, таму што ўсё ж такі, калі мы разглядалі варыянт з выхадам, з экзітам,
Для нас было прынцыпова важна, каб кампанія прадукт развівалася, каб тэхналогія развівалася, і гэта хутчэй наша памкненне давесці гэту справу до канца, зрабіць так, каб сапраўды тысячы буйных кампаній па ўсяму свету карысталіся нашым прадуктам. То бок была нейкая хімія паміж вамі і ServiceNow, і вы адчулі, што гэта не выкуп прадукта для таго, каб яго проста пакласці ў кішэню, да, каб яго не выкупілі канкурэнты праз нейкі час. Вы адчувалі, што што ServiceNow працягне жыццё Friendly Data проста ў іншым статусе? Безумоўна, без гэтай хіміі бы і сама здзелка не адбылася, таму што з дапамогай ServiceNow зараз мы маем тыя рэсурсы, якіх у нас раней не было, ці да якіх бы мы шлі яшчэ доўга. Можа, пагаворым пра тое, як яны знайшлі аднаго. Да, безумоўна. Хто на каго выйшаў? Ці прадпрымалі вы нейкія актыўныя крокі? Якія актыўныя крокі, я б так сказала? Да экзіта, да? Ці ўсё ж такі яны на вас так, як снежны ком упалі і сказалі, мы хацелі... У нас не было самамэты такой прадаць кампанію і прадаць яе ў той момант. Наадварот, у нас было ўсё добра, мы толькі закрылі сід пасіўны раунд інвестыцый, былі такія доўгатэрміновыя планы, але дастаткова натуральным чынам так атрымалася, што на той момант мы выходзілі на буйныя карпорацыі з вузкімі экасістэмамі дадзеных, таму што мы разумелі, што ў такіх экасістэмах маштабаванне прадукта можа адбыцца больш хуткімі тэмпамі. І таму гэта памкненне, яно было узаемавыгадным на той момант. І якраз тады на нас выйшлі ServiceNow. Спачатку гэта былі больш размовы пра нейкія стратэгічныя інвестыцыі, але потым паступова мы зразумелі, што гэта супрацоўніцтва можа быць узаемавыгадным для абодвух бакоў. То бок першапачаткова яны разглядалі варыянт стаць адным з інвестараў і... Так, першапачаткова гэта былі размовы наконт інвестыцый. Ці зыгралі якую-небудзь ролю ў гэтым экзіце вашы непасрэдныя інвестары? Таму што інвестар, калі ён уходзіць у кампанію, у стартап, інвестуе яе, ён таксама разважае наконт экзіта. То есть можаш неяк дакладніць? Некаторыя інвестары нам дапамагалі по ходу працэса, таму што ўзяць, напрыклад, Юрыя Мельнічка, у яго ўжо быў вопыт экзітаў, і яго экспертыза была даволі карысная. А выйти непасрэдна на такую буйную кампанію, наколькі карысна могуць быць інвестары і Я так скажу, што ніколі не трэба разлічваць, што інвестар зробіць за вас нейкую вашу справу. Так, нейкая экспертыза, нейкія сувязі могуць быць карыснымі, але справа інвестара не ў гэтым. Ён табе дапамагае грашыма, экспертыза, гэта ўжо добра. Сябры, нам час перарвацца на кароткую паўзу. Гэта будзе музыка, гэта будзе выпуск навінаў. Я толькі зраблю такі кліфхенгер. Friendly Data стала першым экзітам фонда Bulba Ventures. Я думаю, што якраз пра гэта зараз пыталася Юлія. Я думаю, што з гэтага мы, з абмеркавання таго, як гэта адбылося, мы пачнем наступную частку, а зараз вас чакаюць 4 хвіліны крыху іншага контенту, але не пераключайцеся, размова неўзабаве працягнецца. И мы еще посидим часок. Время движется, как песок со стеклом. Оно падает сверху вниз, и мы похожи на двух старых актрис. Вроде надо бы выйти на бис, но влом. В этом городе раньше был бар, где разливали небесный дар. И я не то чтоб стар, но тогда я был молодым. Я не верил, что дым, это надолго. Дым, это навек. Дым, это надолго. Дым, подними меня вверх.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Канцлер Аўстрыі падзякаваў Александру Лукашэнку за збліжэнне з Еўрасаюзам без разрыву з Расіяй і запрасіў Лукашэнку Аўстрыю цягам бліжэйшых паўгода. Беларусь і Аўстрыя павінны нарошчваць двухбаковае супрацоўніцтва, перш за ўсё ў гандлі, сказаў Лукашэнка 29 сакавіка на перамовах з Себасціянам Курцам. Ён паведаміў аўстрыйскаму госцю, што заўжды рады вітаць аўстрыйскія інвестыцыі ў нашу краіну. У адказ Себасціян Курц пахваліў палітыку Беларусі, якая паляпшае стасункі з Еўрасаюзам, не разрываючы сувязяў з Расіяй. Школьніку са Стаўбцоў Вадзіму М. выставілі абвінавачанне ў забойства 2 чалавек з асаблівай жорсткасцю і ў замаху на забойства яшчэ 2. Трагедыя адбылася сёлета 11 лютага. 15-гадовы Вадзім М. ударыў ножом 50-гадовую настаўніцу Марыну Пархімовіч і 17-гадовага вучня. Александра Румянова, які памерлі на месцы здарэння, таксама юнак параніў 2 аднакласнікаў, якія спрабавалі абараніць іншых. Псіхолага-псіхіятрычная экспертыза пацвердзіла, што Вадзім усведамляў злачынны характар і мог кіраваць імі сваімі дзеяннямі. Хлопец прызнаў сваю віну, але часткова ён знаходзіцца пад вартай. Пад варту ўзялі і салдата тэрміновай службы Александра Неўмержыцкага, які ўцёк са сваёй часткі ў Пячах. 10 дзён салдат хаваўся, аказваецца, ў 26 кіламетрах ад часткі, быў затрыманы сёння барысаўскай вайсковай камендатурай. Яму пагражае арышт за самавольнае пакіданне часці. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Мы вяртаемся ў жывы эфір. Гэта стартапніца, праграма пра беларускіх прадпрымальнікаў і інвестараў, якія не шкадуюць на іх сваіх грошай. У нас у студыі Міхаіл Румянцаў, чый праект Friendly Data набыла кампанія ServiceNow. Яшчэ раз прывітанне, Міхаіл. Прывітанне. Юлія Няхай з bell.biz дапамагае нам праводзіць гэты эфір, і мы спыніліся, яшчэ раз прывітанне, Юлія, натуральна. Юлія сёння з намі таксама размаўляе па-беларуску, хаця гэта і не проста, але вось на нашых вачах адбываюцца першыя крокі чалавека на беларускай мове, першыя словы. Мы спыніліся на складаных узаемаадносінах інвестараў і фаўндараў тады, калі вось недзе там наперадзе ўжо рэальнай робіцца перспектыва экзіта. Зразумела, што ёсць агульны інтарэс у грошах, я так думаю, да? І інвестары хочуць нейкую аддачу, і фаўндары хочуць нешта атрымаць за тыя гады, якія яны прысвяцілі стартапу. Але мне здаецца, што відавочна розныя намеры і стаўленне да гэтага прадукта у інвестара і ў фаўндара. Фаўндар хоча далейшага жыцця, да, і таму ён можа выступаць супраць продажу ў гэты канкрэтны момант. А інвестар вось можа вырашыць, што ўжо зараз трэба атрымліваць тую самую аддачу, той самы прыбытак. Як гэта было ў выпадку з Friendly Data? Ці адчувалі вы, я не ведаю, нейкі ціск з боку Bulba Ventures, ці наадварот, яны, не ведаю, казалі вам, не, яшчэ не час прадаваць, а вы сказалі, вот тут у нас хімія, і таму мы ідзем да ServiceNow. Глядзіце, па-першае, я хочу сказаць, што заўсёды важна падтрымліваць добрыя адносіны з усімі, са сваімі партнёрамі, у тым ліку з інвестарамі, у тым ліку таму, што гэта, перш за ўсё, твая рэпутацыя, якую можна зруйнаваць вельмі хутка. І таму трэба такія рэчы абгаворваць загадзя. І зразумела, што экзіт — гэта адзін з тых невялікіх момантаў, нешматлікіх момантаў, калі інтарэсы інвестараў і фаўндараў могуць разыходзіцца, але тут важна таксама знаходзіць нейкі кампраміс. Што тычыцца менавіта Bulba Ventures, я наадварот вельмі ўдзячны Юрыю за тое, што ён нам дапамог нейкімі парадамі падчас праходжання праз due diligence і саму здзелку. А вось такое пытанне на метапе, працягвае пытанне Павла, на метапе вось пасля здзелкі
у феврале У лютым. У лютым ты сказаў, што трэба асцерагацца інвестараў з дрэннай рэпутацыяй. Вось якія інвестары з дрэннай рэпутацыяй, на твой погляд? Ну, гэта можа прагучала рэзка, хутчэй я меў на ўвазе, што трэба працаваць з больш вопытнымі інвестарамі, якія перш за ўсё разумеюць, што гэта рызыка, па-другое, якія не будуць моцна перашкаджаць, таму што ніхто не ведае твой бізнес лепш, чым ты, ні адзін інвестар не ведае твой бізнес, твою кампанію лепш за цябе, таму празмерная навязлівасць, она можа сапраўды перашкаджаць развіццю кампаніі. А вось такое яшчэ пытанне. Я падпісана на Telegram Мішы, і ўвогуле я раю усім пачынаючым стартаперам і нават сталым стартаперам чытаць Telegram, тому што там, мне здаецца, ну не столькі рэзка, але вельмі канкрэтна ты пішаш усе, што лічыш. І пытанне такое, вось быў пост по поводу наконт падрыхтоўкі каманды да маштабавання. Што ты меў на ўвазе, наогул, наколькі гэта важна? Я меў на ўвазе, што падчас развіцця кампаніі, стартапа, кожны з фаундераў ці кожны з ранняй каманды павінен развівацца разам са стартапам. Таму што на кожным новым этапе патрэбны новыя кампетэнцыі, новыя скілы. І, безумоўна, стартап — гэта пастаяннае навучанне. Навучанне сябе, пераадоленне нейкіх бар'ераў. І людзі, якія не развіваюцца, яны як бы цягнуць назад твою кампанію, таму трэба гэта разумець. Окей. А калі мы вось зайшла гутарка пра працу над сабой. Досыць вялікая колькасць айцішнікаў, яны інтраверты. Ім складана размаўляць, камунікаваць з людзьмі і гэтак далей. Што табе патрабаваць? Вообще, я буду говорить по-русски. Насколько для тебя вообще это актуальна проблема? То есть какую ты проводил работу над собой для того, чтобы стать более коммуникабельным, если это была проблема вообще? И что ты можешь посоветовать вот ребятам, которые гении там, машинного обучения, но им не хочется общаться с людьми, и они не хотят себя продавать и прочее? Ну, сейчас такой мир. Ну, я таксама інтраверт, але мне даводзілася пераадолець сябе, і калі я займаўся продажамі, гэта не было суперкамфортна для мяне. Але калі ты узяўся, калі ў цябе ёсць мэта развіваць сваю кампанію, то ты просто робіш нешта, таму што ніхто больш за цябе гэта не зробіць. Гэта такая добрая матывацыя. Ну, сейлс-менеджера можно нанять, но все равно ведь это не отменяет твою внутреннюю работу. Менеджер не будзе развіваць твою кампанію, як ты гэта будзеш рабіць, тому што яго зусім іншая матывацыя. Калі ты ўжо давёў кампанію там да такой даволі позняй стадыі, калі ты ўжо можаш дазволіць сабе наняць віцэ-прэзідэнта, тады гэта іншае пытанне. На ранніх стадыях усё павінны рабіць фаундеры. На самом пачатку усю працу павінна рабіць каманда фаундераў, і сама каманда павінна быць самадастатковай. То бок непазбежны гэты, я не ведаю, як бы я гэта назваў, статус невялічкай сямейнай такой не карпорацыі, сямейнай вытворчасці, да? Калі кожны ведае, што робіць іншы чалавек, кожны можа, у прынцыпе, з большай ці меншым поспехам яго падмяніць, да, калі раптам што-небудзь здараецца, і ўсё робяць там без падзялення на нейкія канкрэтныя. Зразумела, што у некага нешта атрымліваецца лепш, у некага горш, да, але ўсё робяць, вось там, не ведаю, 4-5 чалавек. Да, как сказала Ирина Дубовик, стартапер работает в режиме 69-24. То есть... В режиме 69, это мне, конечно, падабаецца, але ладно. Але ці не была вось пры падборы, напрыклад, першай гэтай каманды такая думка: ну, нам трэба ўзяць каго-небудзь, не ведаю, прэзентабельнага, да, каго-небудзь, у каго добра пастаўлены голас, ну, а не проста, напрыклад, там кодзера ці яшчэ каго-небудзь, яшчэ каго-небудзь. Вось як вы прыглядаліся да тых самых першых людзей? Бралі каго-небудзь адмыслова, каб вот гэты чалавек хадзіў і пітчыл, напрыклад, да? Ну, перш за ўсё, скажем, інвестары у той жа Крэмневай даліне, яны бачылі шмат такіх гісторый поспеха, калі, грубо кажучы, задрот выводзіў кампанію на такі сусветны ўзровень. І там, наадварот, гэта, хутчэй за ўсё, не будзе пазітыўным сігналам, а наадварот, калі
калі інвестор будзе бачыць, што ты 100% адданы сваёй кампаніі, што ты развіваешся разам з кампаніяй, то гэта будзе вельмі добры сігнал, таму што ўсе разумеюць, што ты павінен развівацца, ты павінен пераадольваць нейкія бар'еры. І гэта добрая якасць для любого фаундера. То бок, наадварот, калі ты наняў нейкага акцёра, які відавочна прыйшоў сюды для таго, каб зрабіць лепшае ўражанне, гэта будзе выглядаць падазрона, маўляў, ты хочаш все ж такі пры дрэннай гульні зрабіць нейкую добрую міну. Так, наадварот, калі нехта з тваіх кліентаў ці з інвестараў бачыць, што гэта сапраўды фаундер, што адбываецца такі дадатковы давер да гэтага. Таму што ўсе ўжо прывыклі да гэтых пастаўленых сейлсменаў, да іх пастаўленых галасоў, і калі ты камунікуеш з імі больш адкрыта, гэта дае больш давера да цябе. Давайте, вось я ведаю, што у нас засталося не вельмі шмат часу, таму мне здаецца, што трэба пагаварыць пра наступны праект. Вось жыццё пасля экзіта, як мы гэта сфарміравалі, да? Зразумела, што адна яго частка адбываецца там у межах кампаніі, да якой зараз належыць Friendly Data. Вось, а ці хапае часу на іншыя праекты, чым вы займаецеся, ці з'явіліся ўжо нейкія, ну вот як Юлія казала, свае, на новыя свае праекты? Ведаеце, я прывык ужо за некалькі гадоў жыцця ў стартапе працаваць у такім рэжыме 16 гадзін на дзень, таму час ёсць, энергія ёсць, і хочацца неяк прымяняць сваю экспертызу, веды, сувязі. Таму зараз я актыўна дапамагаю стартапам, у тым ліку з Беларусі, свае экспертызы як адвайзер, і планую дапамагаць грашыма таксама. Зараз у мяне ўжо ёсць 3 праекты. Адзін з гэтых праектаў знаходзіцца ў Мінску, называецца MakeML. Таксама адзін праект ва ўкраіне. І адзін праект, якім я больш сам актыўна займаўся, пра яго раскажу асобна, пакуль яшчэ нідзе не публікаваў гэтую інфармацыю. То бок вы сталі невялічкім такім сам сабе фонд. Я не ведаю, да, ну, як бы это сказаць. Ну, адрозненне ад фондаў у тым, што гэта менавіта мае грошы, а таксама розніца ў тым, што я асабіста буду даволі актыўна ўдзельнічаць у развіцці гэтых кампаній, даводзіць іх да наступных этапаў. І яшчэ розніца ў тым, што ў мяне даволі вузкі фокус. Перш за ўсё, я буду дапамагаць кампаніям, якія змяняюць enterprise, то бок буйныя карпорацыі, з дапамогай дадзеных глыбокіх тэхналогій. То бок у мяне такі фокус даволі вузкі, але ў гэтым і ёсць адрозненне, таму што менавіта тут моя экспертыза, тут мой нетворк, і тут я магу даць найбольшую карысць для такіх кампаній. Таму што акрамя грошай хочацца, каб гэта было сапраўды карысна. А на якіх умовах вы, ну, калі гэта не сакрэт, ці ў агульных нейкіх словах уваходзіце ў гэтыя новыя праекты? Я так разумею, што каманды, з якімі вы зараз працуеце, гэта маладыя нейкія распрацоўшчыкі і стартапы, якія яшчэ знаходзяцца, ну, ў нейкім пачатковым, да, шляху. Вы як фаундер дадаецеся, як вы вось афармляеце стасункі з тымі, хто запачаткаваў, да, хто пачаў гэтыя стартапы, ці гэта распіскі нейкія, ці на ўзаемным даверы ўсё будуецца? Сапраўды, мяне цікавіць перш за ўсё раннія стадыі, то бок прэсід. І я заходжу як адвайзер на адвайзерскіх умовах. Што тычыцца умоваў, яны абсалютна індывідуальныя, таму што кампаніі могуць быць крыху на розных стадіях. Таксама некаторым патрэбна больш маёй увагі, некаторым менш, это ўсё індывідуальна. Такой вопрос. В 11 апреля ты, в общем-то, заявлен в качестве спикера конференции Venture Day. Еще я знаю, что в прошлом году, в общем-то, у тебя вот во время этой конференции получилось познакомиться с одним из инвесторов, Джаном Сарачаглу. Вот, расскажи, пожалуйста, в общем-то, как участвовать эффективно в конференциях? Зачем идти на Venture Day? Можно ли к тебе будет обратиться вот 11 апреля к какому-то молодому стартапу вот с твоей помощью? Заинтересован ли в этом? В прошлом году я тоже был спикером, и лично я
Считаю, что наиболее эффективный способ участвовать в конференции – это быть там спикером, потому что тогда у тебя гораздо проще доступ к так называемым VIP-людям, и с ними гораздо проще заладить какие-то контакты. Именно так я познакомился за кулисами с Джаном, который в дальнейшем проинвестировал в нас. И это было достаточно полезно. Что касается того, что я могу посоветовать стартапам, я рекомендую заранее подготовиться, составить список людей, с которыми вы хотите пообщаться, и тогда это будет более эффективно, чем просто прийти и надеяться на удачу. Але як мінімум прыйсці все ж таки выснова выснова з гэтага як мінімум прыйсці, але прыйсці падрыхтаванымі. Так я не зразумеў крыху вот тую рэпліку пра тое, пра што вы яшчэ ніколі не абвяшчалі, так можа час абвясціць вось трэці праект, якім вы займаецеся, да? Ці гэта ўсё ж таки яшчэ пакуль будзе заставацца сакрэтным праектам? Пакуль што ён у такой стэлф-стадыі. Я могу сказаць, што гэта праект звязаны са штучным інтэлектам і аналітыкай даных у буйных карпорацыях. То бок другая фрэндли дата. Не зусім. Это у чымсьці падобна, таму што мэта падобная, але падыход і тэхналогія зусім іншая. Можно такой вопрос? Вот после экзита ты, в принципе, стал богатым человеком, правильно? Хутчэй за ўсё, таму што сума сделки не разгалошваецца. Ну, як кажуць, што богатый парень – это тот, у кого денег больше, чем у меня. Окей, ну богатый. У гэтым пакоі стал да. Вообще, вот каково быть богатым человеком? В принципе, как вот разработчик талантливый, ты можешь теперь удовлетворять любые свои хотелки, да? Ну, для меня богатство – это худший способ мыслення, а не банковский рахунок. Но тем не менее, вот какие проекты ты хочешь вообще реализовать? Все ли проекты достойны того, чтобы их реализовывать? Конечно, нет, потому что... Ты говорил, что у тебя, в принципе, каждый день ты можешь генерировать 10 идей, но реализовывать нужно вот далеко не все. Как ты решаешь для себя? Ну, сапраўды, я лічу, што сама па сабе ідэя, яна нічога не варта. Вельмі важная рэалізацыя, упартасць, з якой ты гэта робіш, і твоя ўласная вера. Калі ты робіш кампанію пад продажу ці для того, каб падняць інвестыцыі, гэта ўжо неправільная матывацыя. У тебя павінна быць некая асабістая, так бы мовіць, місія, і табой павінна нешта больше рухаць, чым жаданне зарабіць грошы. Ну, есть ведь мнение, что, начиная стартап, ты должен думать, как из него выходить. Ну, безумоўна, калі ты ідзеш венчурным шляхам, калі ёсць людзі, якія ўкладаюць грошы ў твой стартап, то, безумоўна, яны зацікаўлены ў тым, каб іх некалі вярнуць. Але не абавязкова рабіць стартап гэтым шляхам. Можна яго рабіць просто прыбытковым і развиваць самастойна. Ну, свои будущие стартапы, ты хочешь их продавать? Или вот есть желание создать дело всей жизни? Я хочу зрабіць сапраўды вялікую гісторыю, і больш маштабна, чым фрэнд-дата. Сябры, час нам развітвацца, таму што хутка чарговы выпуск навінаў, і на гэтым мы стартап не скончваем. У прынцыпе, вельмі шмат пытанняў мы паспелі задаць Міхаілу Румянцаву з Friendly Data. Нагадаю, гэта адзін з ўсё ж такі пакуль нешматлікіх беларускіх стартапераў, якія здолелі зрабіць экзіт і заключыць сделку з больш вялікай кампаніі. У Міхаіла ёсць новыя праекты. Міхаіл неўзабаве будзе спікерам на Venture Day 11 красавіка. Так, і там можна будзе... Мне здаецца, што это якраз такі тое месца для нетворкінга, дзе можна прыйсці і паразмаўляць. Ну, а наша размова зараз заканчваецца. Юлія Нехай, рэдактарка bel.biz, дапамагала весці праграму. Міхаіл Румянцаў быў па левую руку ад мяне. Дзякуй, Міхаіл, да пабачэння. Павел Свердлов працаваў пры мікрафоне. Пачуемся ў стартапніцы праз тыдзень.